Olha, o abacate tá no pulo pra poder degustar. Olha, tá bem maduro, queimãozinho pra se lambuzar. O abacate maduro e gostoso pra comer. Acho que bate guacamole também fica bom. Quando a gente acredita nas loucuras da cabeça, minha preta, não se esqueça que eu te quero só pra mim. Sacoleja, mulata, sacoleja como gosta. Que gostoso que é dançar. Olha a barriga dessa moça, olha. O abacate tá no pulo pra poder degustar. Olha, tá bem maduro, cremosinho pra se lambuzar. O abacate molinho gostoso pra comer. Bate guacamole também fica bom. Fica bom. Deixa que eu quero te dar uma fungada no cangote suado que pega fogo logo dentro pra bem namorar. Сразу всім привітання. Так, це був Another Day Dead End in Tokyo. І ми десь зараз можемо і переключитися на ось на гэты скрін. Ось. Так, це ось потрібно прибрати. Так, всіх вітаю. Ми працягваем гуляць у Nine Souls. Папярэдні раз мы якраз скончылі з праходжэннем першага сола, пасябравалі з Квафу, падаецца, забралі яго печатку і сёння будзем працягваць, верагодна, бадзяцца па лакацыям, каб знайсці шлях да іншых і глядзець, куды нас будзе накіроўваць гульня. Ось, такі на сёння план. Не думаю, што гэта будзе доўгі стрым. Мне падаецца, можа быць на 1,5 гадзіны ці на 2 гадзіны. Ну, хутчэй за ўсё на 1,5. Вось. Мы дайшлі да нашай бяспечнай зоны. І зараз мы, падаецца, будзем працягваць. Дайце камеру. Ляжуці. Ёсць трекінг. Да. І мы штосьці там набылі якісь дадатковыя рэчы, якія можам аддаць швань-шваню. Набір інструментів. Можна не падараваць ім, можна штосьці з іх взяць, якісь-то пацеркі, можа быць. Што ты там маеш, йо? Не надта рады, це не грішка, ці не грашка. Це набір інструментів, які інженери ремонтують різні спорядження. Цікаво, мені якраз були потрібні деякі інструменти. Позичиш його мені? Ні, бо раптом ти з небережності собі пальці вкоротиш. Це було питання. Тоді тобі з чого б це мені? Раптом ти забув це власноруч, зробив усі меблі в нашому домі в селищі. Поглянемо, а що робить ця кнопка? Викидний ніж? Ого, він рухається. Обережно, ці винахід йонь. Лезо дуже гострий. Лізо. Хто така йонь? Йонь – це не людина. Колись давно було таке царство на Пінлаї, батьківщина прославлених ремісників. Однако усіх великих ремісників чекав лише занепад і завершенням єри Петросінь. Петросіння, так може Петросінь. Реміснича професія почала втрачати популярність. Є в мені друг, який неабияк страждав через це.
Я не розумію, але схід там до виготовлення дуже популярний в селищі. Згадай сусідку Афан, яка майстерно заточувала каміння і робила різноманітні інструменти. З його списом навіть я міг звалити вепра. Тоді селище мало багатько м'яса. Так, але хтось запитає, якщо як ти списи будуть спрямовані на інших людей, а не випрів. Колись я порізався вістрям, але ж це не означає, що не потрібно користуватися списами, бо потрібно зневажати до людей, які виготовлюють їх. Мій друг був би дуже радий почути твої слова. Тоді твій друг би не заперечував, якби я позичив чи інструменті, так? Ех, гаразд. Просто пам'ятай, міцно тримай, використовуй тільки затуплені ліза і ніколи не спрямовуй на себе під час різання. Ну, відомо, гаразд. А ще не тітяй ніяку кнопку і не пропускай контакту з електрикою. Гаразд. Зрозуміло. Зрозуміло, а далі ось ці прилади. Я так не розумію, які нам профіт від того, що він гэтим використовує. Йо-йо, а хто цей пухнатий дядюшка? Як його звуть? Це Квафу, мій давній приятель. Він цікавий співрозмовник і загалом дуже привітний. Справді? Але він мене ігнорує. Він сором'язливий? Твоє Юйчаншвань. Зовсім ні, продовжуй не докучувати йому, за його вдачу він неодмінно відповість. Угу. Що ти маєш на увазі? Ох, то він теж хоче побавитися? Зрозумів, ми станемо найкращими друзями. Зараз пойдемо в Квафу, так само будемо гутарити з ним, бо він нам обіцяв якісь додаткові прилади, штуки і щось нам хоче подарувати, подається. Йоу. Тут цікаво, що тут стіна стоїть, і там ось є куфер якийсь, до якого нельзя дотягнутися. Так подобається, що тут є не длинний скок, а ще коротенький на нажаття. Навіть можна ще менше. Скокать подається. Квафу. Йо, ти бачив цю штукенцію внизу? Шанхай 9000? Ні. Корневий вузел? Ні. А що тоді? Мавполюдину. А, Мавполюдина это просто чоловік, звичайно, Мавполюдина. Ну, логічно. А ти про Шваншваня, так? Навіщо давати ім'я такій моторошній істоті? Я заради раду виїхав із власного дому, а тепер ти хочеш, щоб я ділив дах з Мавполюдиною? Серця в тебе немає. Саме спостереження за цими безшерстими істотами вкриває мою шкіру сиротами. Заспокойся, Мавполюди не страшні. Ти ж бачив їх у звітах чи не так? О, вітаю, Пуляль. Добрий вечір, добрий вечір. Дякую, що завітали. Бачите, у звітах і на животі наші небо і земля. Цей мавпомалі без перестану кличе тебе йо-йо-йо. Ти ж не збираєшся виховувати його, правда? Чи тим злагалі займався всі ці роки? Швань відрізняється від інших. Крім того, нам зовсім не вигідно, щоб він потрапив у лапі ради, каже Йо. Так, як справи? Мої, подається, добре. Ми сьогодні у нас п'ятниця, увогулі видатний день тижня. Ось завтра буде виходний, починаються. Ну, окрім того, що у нас, подається, зараз по надворю спекоті, поэтому ми тут трохи плавимося, як сирки. Як твої справи, Пляль? Що нового? Що відбувається цікавого? Ох, забудь, ніколи мене тобі не зрозуміти, так? Просто тримай його якомога далі від мені. Благаю, я ще ліпше замкні його в клітці. Такий Квафу каже. Не треба
мне ўвогуле з малпалюдзьмі спілкавацца. Утарыць. Відыха, я не планую дазваляць яму залишатися тут надовго. Ти казав, що хочеш мені дещо передати. Що саме? Що саме? О, мене так спантелічив цей мав помали, що я ледь не забув. Ось, візьміться небесний лук. Спадок твоїй родині. Ти зустрів йо-йо? Чи йо-йо-йо-йо? Хен, вона попросила дека іншого передати його тобі, але зрештою він потрапив до мені. Ніколи не думав, що цей лук стане тобі в пригоді, і я дозволив собі трошки його налагодити. Дякую, твої новички ще блохи не з'їли, правда ж? За це не переживай, хіба забув моє прізвисько? Розкішний бифштекс, знішувач калорій. Зачувач калорій, може бути. Молот нового кунлуня. Так, все добре, нічого не роблю, хоч і треба було. Чекаю вересня до праці і вучоби. Ну видатно. Зараз час такий, що літом можна ввогуле не клопотіться, коли є там вучоба, ці гэтакон, коли яшчэ не працуеш, ти працуеш. Вось, таму самы шчаслівы час, падаецца. Вось, каб бабіць час і рабіць, што падабаецца. Выдатна. Тім мав би знати, що на всьому нову кунлую не знаті майстра, який міг би зрівнятися зі мною. Словом, позаяк я вже тут, то можу полішпувати твій лук і решту спорядження. Мої запаси обмежені, тому крім дінь, знадобляються ще деякі компоненти. Дай знати, якщо знайдеш щось таке. Домовились до зустрічі. Так, а що нам має на увазі під компонентами? Натисни гірі, щоб стріляти. Кожний простріл витрачає лазуровий пісок, який можна пановити на керівних вузлах. Стрілі можна змінувати в будь-який момент, щоб підбирати найефективніше для певного ворога. Тут ще різні стріли, є стріла мародерка. Стріли, які призначені для небесного луку, вони пробивають усі цілі на своєму шляху, завдаючи колись численним ворогам. Мають здатність досягати навіть найвіддалішніх цілей. О, так я з лівого боку бачу, як тут працює. 2 стріли у мене, ні холєри собі. Нічого собі. Що, не відновляється, да? Тільки 2 стріли, то як так? Ну так, чисто так, помацувати. Поліпшити можна вже? А як? Блін, знову треба гроші. У мене нема стільки грошей. А що тут ємкость для піску. Збільшує максимальну кількість прострілів до небесного лука, но додає, наверное, ще одну ячейку. Кваф створив цю тару збільшення запасу лазурового піску. На стрілах мародерка S. Small, яка з віхром накручена. Стріли, які призначені для небесного лука, вони пробивають усі цілі на своєму шляху, завдаючи каліць численним ворогам. Так, а там так само читали вже. Більше несподівана шкода ламає щити. О, от про щити, от нам буде гэта набити. Може бути, гэта той момент, коли там є аховник з щитом, якого повинні ми якимось чином пробити, пройти до іншої локації. Люлька. Так, это незначно посилить лишнюю. Это зрозуміло. Трансмутація дінь. Надає додатковий дінь після знищення ворога вибухом талісмана. Трансмутація. Відновлює трохи здоров'я після знищення ворога. О! Знищення ворога вибухом талісмана. Що може... О, ось гэта ось було б добре. Ось життя, каб можна було трохи собі життя відновляти. Блин, а може мне компонентов зараз разбить и набыть себе что-то такое? Зараз поглядим. Ёсць на штось? Можна було б ось гэты разбить, наприклад. І ось гэты. І нам 1000 потрібно. Ось 2 маленьких, наприклад. Зараз набудемо одразу.
Ой. Падзейкуюць у мавпалюдзей інапланетныя мікробы, які змушаюць безладна кусаціся, якщо іх не прыбаркаць. Мы прихапілі вакцыне перад відлётам, але іх эфектыўнасць зайшла нават сталіцця таму. Сёння таксама будзе доўга дубасіць боса. Я не ўпэўнены. Мы, карацей, падаецца, будзе штосьці накшталт сінусоідальнага гэтага, наверное, праходжання, калі, наверное, ёсць цяжкі босс, які, як, напрыклад, першы сол квафу, хутчэй за ўсё, зараз мы будзем проста бадзяцца па лакацыі, знаходзіць іншыя шляхі да наступнага сола, ці тут будзе якісьці іншы сюжэт, таму наўрад ці мы сёння дайдзем да босса, але паглядзім, колькі тут гульня проста нас праводзіць праз вось гэтыя выпрабаванні. Так, разумееце, цяпер з ним ніц цевдіяці. Не нервуйся так, я перакананы, що це не праблема. Принаймні, змусь яго схадзіць в душ. То воняє швань-швань, смердзіць. Якщо яго смарит уїсться в моей одежі, я тобі весь мазок в ім клянуся. Блін, а як яны пасабрують, цікаво. Мені падаецца, павінны пасябраваць, я, наверное, намалюю яго калісьці там, ну, можа быць не зараз, але потым. Яны павінны пасябраваць. Тады можна слухаць сюжэт як казку на ноч. Ну, я звычайна так і раблю. Я калісьці, если хтосьці застаецца на стрыме, я звычайна так як-то позна не стрыблю, але зараз, таму што з пятніцы на суботу і ёсць натхненне, то так адбываецца. Але звычайна я таксама раблю, включаю там улюблёнага стрымера і хутка засынаю, ці включаю на ютубчыкі там звук навальніцы. Я, наверное, уже казаў Лёхі на папярэднім стрыме, што гэта такі можа быць лайфхак. Але да, пляль, гэта як опцыя можа быць. З табой все гаразд, Йо, зовні небяспечна, будь пільным. Так, ну нічога не кажа, я думаў, што ён можа пра квафу штосьці распавядзе, а ён нічога нам не распавёў. І давайте яшчэ, можа, да Руй сходзім, пагутарым з ім, если у него новыя дыалогі на гэты пункт. О, у него штосьці ёсць, он хоча нам штосьці распавядаць. Вітаю, пані, з прыяднаннем квафу. Міхася на ноч складана, напэўна, слухаць. Ну так, у Міхася, звычайна, там гэты экшен моцны адбываецца, і ён там бывае гульня, ідзе ў него дупа гарыць. Ось, але, ну да, там больш экшонавыя такія гульні. Ну, карацей, да магільчыка, в прынцыпе, можна яшчэ завітаваць. Ён даволі непрыемны тэмбр, і ён шмат вумных рэчаў распавядае цікавых на сваіх стрымах. І у нас увогуле тут, наверное, у стрымерскай ёсць шмат стрымераў, у якіх вельмі прыемны тэмбр, асабова асабіста у Дзеда Максіма, у Ральфа, падаецца ўсіх, кроме, конечно, Міхася, потому что, да, он там больш ось пра экшонскія гульні, там, правдзівае час. Так. Нам уже на свет ідуць матылькі, зараз я на хвілінку зачыню вакенцы і працягну. Так, а для гэтага нужно как бы професійна переключить на іншую якусь сцену. У меня здесь есть брейк. О, бачите, якой. Все, чекайте. Так, повернулись. Какая-то все равно фоса залетела. Ничего, хай тады будем разным вабить час. Я 10 год проходила только до могильщика, бо астатніх не ведала, и было неяк страшно, адчуваецца уже сфарміраванае кола билд-твича. Ну так, мне падаецца, тут увогуле, ну, такое прям уже вядомае кола стрымераў, які існуюць на твічы, ну, по крайней мере, апошнія паўгады, год, яно не так моцна змянялася. Конечно, там з'яўляюцца людзі, якія прыходзяць новыя, мы заўсёды стараемся якімсьці дапамагчы, там, вось распавесці для гэтага вось кам'юніці, хтось дзе новы з'яўляецца на билд-твічы, яны да нас даяднаюцца, вось, таму
Да, таму файна прынцыпова, што дзесьці ну калян, напрыклад, у маім спісе я ж яшчэ раблю такі праект як Twitch Kick, які цалкам там вось пра нарэзкі білд твіча, і там у спісе падаецца амаль што 23 стрімера у нас ёсць. Кожны адзін аднаго ведае. Ну вось мы в этом і наша моц, карацей, тут на білд твічы такая, што у нас не тое, чтобы вялікая разрозненная гэта стрімерская плынь, потому что падаецца у Беларусі ці за Беларусю это не так зараз папулярна і форсіцца, але у гэтым наша моц, падаецца. Мы так разам цягнемся і ведаем адзін аднаго і пытаемся сябраваць. Кожны адзін так, трэба будзе пабачыць, пакуль ёсць час. Ну вось так. Вось тут увогуле такі як бы мастацкі, мне падаецца, як галерэя. Ведаеце, што гульні гэта вось не толькі там пра как у тэатр падаецца схадзіць, правабіць, калі добрыя гульні, то гэта і візуал, і музыка, і каментары, і в прынцыпе какая-то адукацыя ў дзесьці якісь там момант. Вось таму усім раю. Ну і намагаемся вось як-то прыцягваць дадатковую аўдыторыю. Так што як-то такія ў нас справы зараз. Так, вітаю пані з прыяднаннем да квафу. Наша команда стала набагато сильнішою. Гадаю, ти наперед знав, що він захоче приєднатися, тому найперше скерував мене саме до нього. Звісно, жодні мої маніпуляції не уникнуть вашого пильного ока. Прошу пробачте мою некоректність. За моїм розрахунком, ймовірність співпраці була доволі високою. Крім того, я більш не міг просто спостерігати за непорозумінням між вами. Ти справді навчився діяти самостійно і за власним бажанням, але я заплющив очі на це. Збітності мого давнього друга неодмінно стануть нам у пригоді. Карацей, ён какие-то гэты супер кампуктор, гэты шыі, ён, в прынцыпе, ўсё праглядае нашы ўсе шагі наперад, і ён накіроўвае нас, дапамагае, в прынцыпе, ў гэтым падарожжы. Так, а можна я аднаўлю свае стрэлы хутенька, щоб можна было дзесьці стрэльнуць і... Калі вот пачуваеш, а не песок гэты вяртаецца. Ну да, калі пачуваеш, і тады зараз будзем глядзець. Я хацеў паглядзець на які талісман, які я набыў у квафу. Я нават зараз не бачу, дзе яго можна прычапіць. Так, выбух ці, небесны лук, медычная люлька. Тут зачынь. Система еще не адкрыта. Возможно, гэта вось сюды трэба было. Я, может, вельмі загадзя гэта зрабіў. І тут стрэлы, так? Блин, просто грошы патраціў. Можа быць, гэта толькі наступны ячейку здольнасці можна будзе пасіўных адчыніць. Так. Ну, добра. Тады зараз... О, глядзіце, яны ўжо разам тут стаяць. Што, они ўжо сябруюць? Цікава, дыялог змяніўся? Што ты майструеш? О, што там тут, ну, сапраўды робіць? Паглянь, ёцце, крісла гойдаецца, яго я спраектаваў. Клас, неправда? Я думав, ти виготовиш спіс чи щось типу того. Не потрібна мені крісло гайдалка. Чому ні? Воно допоможе тобі розслабитися. Гей, мало, навіть не думай називати ці завершенням виробом. Ти навіть не прикрив пів медичний казанок до ніжок. Це що, був спільний проект? Коли ви, хлопці, стихли здружитися? О, у них тут вот сапраўды сябруюць. Я просто намагаўся змайстраваць це крісло, але дядечка Пухко, ён назваў яго, павяртаўся і вымагаў.
Ти мав по мій набір інструментів. Невже ніхто з вас не побачив моє ім'я на ньому? А, так це твой? Я бачив, тому і взяв з собою. А, ну да, ми ж на його локації були. Я не збирався бавитися в родину з мавпалами, але ти як він використовує інструменти чисто божевілля. Мої безцінні інструменти не зносять крові чи ржи. Ясно тобі? Хе-хе, дядечко Пухко, дуже мені допомог з єднаннями. Якби не він, це крісло звалювалося щойно хтось у нього сів. Зрозуміло, тут жартики пішли. Сім'ю назбирали, у нас є шведська сім'я, так. О, вітаночки, пан Магільчик, вітаночки рейдерам. Як ваш гэты кінавечар прайшоў з жухастиками, які з двох фільмаў вам больш спадабаўся, ці Obsession, ці другі, я не выговорю гэтую назву, зарэйдзілі, ну, тут, да, зарэйдзіў пан Магільчик. Страшна і вельмі, страшна вельмі. Вось, но Obsession мне, вось, хадзіў на кінотэатр, яго спадабаўся добра. Ці на месцы скажы што-нибудь смешнае. Ведаеце, вот такія выпадкі звычайна вы включаеце YouTube і шукаеце ролик про Мікі Мауса і глядзіце яго перад сном, как гэты плынь хвалю жахасцікаў пераплюнуць. О, вітаю, Фейк Мандрейк, дякую за фолу. І ён мае што вам сказаць. Усе, хто нас чуе, рыхтуйце вошкі. Давай, д'ябал. Вітаю. Неймаверна. О, вітаю на каналі «Усі на месцы», завітай. Прыйшло так, хоррорныя вітанкі, адзін з найбольшых хоррор вечароў, суцэльны кайф. Ну, такі моцныя, падаецца, два даволі класныя, на мой погляд. Накшталт, если хтосьці глядзеў, ну, такое, звычайна было бы лепш там хадзіць у кінотэатр, але, падаецца, ну, суспільна глядзець таксама вельмі файна, але гэта разбаўляецца там жартикамі, увогуле з якімі-то сэнсамі жыцця. Прыйшлі з хораў да мілых коцікаў. Ну, вось, да, у нас тут метроідвання, як заўсёды. Ну, не як заўсёды, але вось мы працягваем. Так, мне нельга у кінотэатр я каментую. Ну, зразумела, каб не перашказаць іншым, но, як бы, тады, ну, сэнс у кінотэатры больш там узмацнення гэтых эфектаў, гукаў. І, ну, хаця там тоже таксама ёсць людзі, які каментуюць у працэсе. Обсессия не страшная, хотя кино классное, а ось кіномарынк тревожный. Нічого собі. Ну, трохи была на обсессии, я читал. Ось я не глядел з кіномарынк, може бути, ці як-то по-іншому там натиск треба натискати, робити. Треба все равно поглядеть. Ну, я думаю, что я не глядел, но треба буде поглядеть. Ми коментуємо, не стрімлюємося, тому я перешкоджаю Могильщику. Ну, вядома. Дякую, што завіталі. Дякую, што падзяліліся вашым гэтым кінавечарам. Так, воно просто зроблено на совість. Не будь занудою, всім нам у житті потрібно відчуття ритуалу. Отже, далі я хочу зробити книжку поліцію, літуючи ліжкою у горщик, що сам вміє варити. Ремесник Йоз, можеш розв'язати будь-яку проблему, звертайся. Що? Я не погоджу. Друзі, а ми вже маємо штукенцію, яка одним натисканням кнопки допомагає приймати душ. Арх, припини свої витівки, видавай мої інструменти, каже Хвафу. Ну, вони, сапраўды, пасябруюць калісьці. Так, можна вось гэта выкарыстоўваць, што ён тут зрабіў? Ён просто зрабіў тут у гэтым праз інструмент якийсь-то вось файны лока, дзе мы можам просто пасядзець і, ну, звычайна пачыліць. Дзякую, швань-швань. Это вельмі кайфово. І мы, калі на інструменты будзем прыносіць, ён будзе яшчэ дзесьці какие-то файныя рэчы рабіць. Ну, клёвая ідэя, в прынцыпе, да, для сейф локацыі. Куды ён сышоў зараз? Зараз. Его знойдем, да пойдем далей. Зноў я на тым же месцы, так, смыў, чтобы показаць. Не, шэсці новага няма.
яго. Ну добра, тады трошки пагутарылі, трошки дазналіся ўсе разам тут пасля першага гэтай бойкі з солам. Яны сабраліся разам у лакацыі, ідзем тады далей даглядаць гэты сусвет. Вітаю, Локі, як справы твои? Мне падаецца, ты просто был кликбейт на тебя, потому что стрим называется «Солим Локи», але сэнс такі, што мы гэта гульня Nine Souls, а Локі гэта типа локацыі. Таму если ты пра гэта, то не хвалюйся. Ну не сумуй, не сумуй. Але гэта был байт все роўна. Так, можна ли пройти до локацыі вось там дзесьці, дзе жоўценькая? Мы там ніколі не былі, каб паглядзець увогуле, што там адбываецца. Тын-тын-тын-тын. Так, адсюль мы выйшлі. Зараз зойдзем. Забяжым. Вось тут, так? Так, вось гэта локацыя для нас новая. Будем глядзець, што тут. Есть печоры. А есть тут назва. Она была назва, а уже нема. Так, зараз цяпер без жартаў трывожна стала па хаце хадзіць. Так завядзем правіла, галасы, якія просяць зазірнуць пад ложак і утыркнуць нож у вока, не слухаць. Прыпершаць незразумеласці, біць в акно. Халера, як жа на сёмым жыву? На сёмым гэтым паверху. Ну, вядома, тут падаецца, заўсёды гэта ўсё ўпіраецца для людзей, у якіх вельмі добрая вось гэта фантазія. Ну, яна вельмі такая багатая, і ты можаш уявіць у любым, як бы ўначы, у любым вазоне, у любым месцы цёмным гэты жудасныя сілуэты, таму звычайна, да, план добры, трэба яго прытрымліваць. О, прыгожы, да, прыгожы Sailor Moon, да. Ось. Удачных закаткаў на зіму. Дзякуй, дзякуй. Дзякуй, Локі. Засынаю на самым цікавым. Добраніч, добрых дней. Дзякуй, Паляль, што завітаў. Добрай ночы. На сём файна, асабліва, калі грукаюць звонку. Ну да, калі гэта не FBI, звычайна. Так, а я могу тут залезці кудысьці? Я бачу. Ой, я добра тут свалюся. У меня якийсь там момент увогуле ў жыцці быў такі, ну не ведаю, бзік ці не бзік. Я заўсёды, калі ішоў па вуліцы, я глядзеў, ёсць, нападаецца, такая нават ці не хвароба, ці я не ведаю, як гэта дэфект завецца, што ты бачыш паўсюду вось твары, ну, типа, калі парныя прадметы стаяць, там, напрыклад, на машыну глядзіш, ці дзесьці вось на вакенцы будынкаў, то можна заўсёды убачыць там, ну, типа, твары такіх, ну, карацей, дамалёўваеш сябе у свядомасці, што ну, які старэйшы. Калі ты ўжо ідзеш увечары, так, ну, увогуле можна сябе дамалёўваць што заўгодна. Блин, наскокну. Што гэта за чорт? Так, прычым у нас дзве лініі дзвярэй. Першая агульная з суседзямі, і калі грукаюцца, значыць, першая ўжо пераадоленая. Блин, гэта вось калі табор, да, завецца? Па фіне. Вось, ну, верагодна, да. Я пра тэрміналогію не ведаю, но падаецца, можа быць, гэта так і завецца. Ёпта. Што выбухнуло? Што ў нас там па дарогі? О, думаю, што ВРВ не прыйдзе, а ён прыйшоў. Вітанечкі, да. Дзякуй вялікі. Трэба ўжо, падаецца, спаць гэты, каб мышцы гэта адпачывалі. І звычайна, хто ходзіў у мацоўню, ведае, што трэба заўсёды спаць 8 гадзін. Каб быў нармалёвы сон і нармалёвае восстанаўленне сіл. Давай. Мы, падаецца, доўга не будзем. Мы яшчэ, падаецца, вось гадзінку пагуляем, 1,5 гадзінкі, і тады
пойдзем таксама спаць. Але людзям усім не паталагічна ўласціва, але ёсць вось апафенія, калі чалавек ніяк немагчыма пераканаць, што гэта не твар, а надзейны сімптом шизофрэніі. Нічога сабе. Ну, у меня добра, што до такога не дайшло. В прынцыпе, я як-то гэта перадолеў. Вось, у меня есть іншыя фобіі. Але, канешне, трэба быць з гэтым уважлівым. Але калі вяртацца да гэтых ужухасцікаў, то, в прынцыпе, у абсесіі самы страшны момант, гэта вось, для мяне, па край, калі глядзець, не лічываючы скрымеры, гэта калі вось гэтая дзяўчына стаіць у гэтым, дзесьці у углу дома, і гэта сапраўды жахліва. Яшчэ можна паглядзець дзесьці ў твітары ці на трэдсе был показан мейк, то есть як яны гэта дамагчыліся без дапамогі якісь-то там апрацоўкі там відэа ці розных гэтых момантаў. Они просто зрабілі мейк, і ён так вось добра як бы паплываў на працягу съёмкі пры такім асвятленні. Я просто книжку ў стол пишу, якая кранаецца тема апафеніі. Нічого сабе. Цікава. Можна тады, калі там будзе, если ты плануеш апублічыць, можна было бы і пачытаць, падаецца. Табе эта гульня не цяжкая, чула яна даволі хардкорная. Хардкорная вядома, што пакуль гэта пачатак, я не ведаю, можа быць дзесьці у сярэдзіне я заплачу і скажу, што гэта не маё. Опана. Тут таксама я памятаю, што ў Hollow Knight былі пра калакала, якісь лакацыі, рыдл ці галаваломка. Але паглядзім, пакуль вось мы здолелі першага прайсці. І калі тут будуць, канешне, танцы на геймпадзе, канешне, тут з гэтымі всякімі асаблівасцямі, потому што Hollow Knight там не так уж, падаецца, прасцей было па кіраванню, не было парыравання такога моцнага. Карацей, гэта як бы можа быць наступны шлях вось да гэтых платформераў, каб ты мог і адпачыць, і атрымаць па дупе. І мы любім пакуты, карацей. Вітаю, дружи, сьогодні чудовий день для прогулянки. Чи не так? Хто ти? Неважливо, хто я. Важливо лише це наша розмова. Та ж ти просто соляріс, що невкапливо прогулюється цими руїнами, так? Якщо негайно не поясниш свої наміри, доведеться тобі вибачити мою грубість. Ось так він каже. Послухай, друже мій, я не маю до тебе ворожих намірів. Також я впевнений, що ти не бажаєш мені нашкодити. Гексаграми мені говорять, що насильницького конфлікту не буде. А я завжди впевнений у передбаченнях моєго варіження. Я думав, всі забабоні солярійці залишилися на Пінлаї. Більше вежа сонцеходу надзвичайно важлива реліквія наших предків. Зовсім не місце для бійки. Яка вежа, кажеш ти? Маєш на увазі ці занедбали руїні? Мій друже, речі ніколи не бувають такими, якими здаються і зовні. Століття тому вежа сонцеходу була найпрекраснішим вівтарем у палаці безсмертних. Стародавние правители приходили сюда в важливые дни и подносили молитвы небесам. Они просили святых, что жили у вежи, передбачити долі їхніх царств. Слава сонцю! Хай дарує воно мир і процвітання нашим народам. Нехай сонце дасть нам сили розбиті наших ворогів. Благаю, подаруй мені синів, які далі керуватимусь імперію. І якщо прислухаєшся, навіть зараз можеш почути далекі відлуння їхніх молитв.
Побіта вітрамі часов, уся система вірувань заіснувалася і зникла, а люди навіть винайшли зовсім новий спосіб і значення. Сонце, солі. Вядома. Тому що вони зрозуміли, їхні власні лапи набагато найдішні за якось надуманих богів. Один мой покійний друг теж казав щось таке. Словом, відколи тімівся, я більше не чув музику вежі сонцеходу. Так прикро, хотілось би мені, щоб ти побачив це місце в розквіті його величчя. Глибоко його велично дзвенілі дзвоні, коли прадавні жителі Кінлуні збиралися тут, щоб розділити їду, віно, пісні, вірування. Це було захоплене відовище, так? Так, не висиплюся, завтра могильщику дякую скажу. Ось, ну, вядома. Ну, коли, звісно, потрібно кудись зранку йти, може бути, все одно завтра буде субота, не повинно бути шмат справ, але Сергія, подається, може бути, да, ти будеш зранку вставати, тому ти так і написала, так? Пісні «Віно», твоя розповідь щось стала цікавішою. О, точно. Я працюю по вихідних, нічого собі. А коли ти відпочиваєш? У тебе, мабуть, посменно, да? Тоді, вероятно, може бути, треба раніше туди кластися, аби пройти на працю, і можна було файно, ну, добре себе відчувати на праці. Бо у мене, коли я ввогуле не виспалюся, я працювати ввогуле мені тяжко гэтым. О, точно, нагадався, у мене дещо є для тебе. Це стародавня партитура, одна з моїх найцінніших речей. Колись дзвони наповнювали всі залі самим такими мелодіями. Якщо ти зумієш віднати правильні інструменти в цих руїнах, то зможеш зіграти уривки цієї музики. Схоже, твій інтерес до історії вже вичерпується, не смію більше затримувати. Стародавня партитура, солярський артефакт, його можна подарувати Шваншвеню. Аркуш з партитурою, ця правдання музика, напевно, супроводжала ритуали жертвоприношення. Подарунок таємнішого солярійця. Шваншвань може зробити якісь нам ось ці інструменти, щоб ми тут прозвонили у якимсь парадку. І ми могли кудись щось пролізти. Верогодно. А може і ні. Всі ці скарби ми Шваншваню, короче, віддаємо, а він з ними щось робить. Этому мальцу. Так, тут треба двойний скок. Зрозуміло. Кого у нас покуль нема. По символам нічого не зрозуміло, тому ми покуль не розуміємо. О! Це нам потрібно. Восстановите свою моц, свою силу. Так. Так, ми туди покуль не пойдемо. Цікаво, змогу ли я туди залізти якимось чином сострибнуть. Репетиторствую, тому вихідні завсюди заняті, будні час від часу. Ти нормально напрацюєш сама на себе, так? Таким чином. Що ти преподаєш своїм вучням? Зараз вельми тяжко, ось у мене сестра зараз скончила, подається 9-й, наверное, клас, тому що вона там зараз хотіла там в ліцей поступати, але не отрималася. Але ну, нічого страшного. Тому надзвичайно там буде шукати собі репетиторів по, подається, по мові ангельській, наскільки я пам'ятаю, і, вірогідно, по якимось додатковим наукам а-ля математики чи фізиці. Історія допомагає рихтуватися до поступлення. О, файно, будемо ведати тоді. Вот. Ну, не веду. А ти, подається, може, ти у Мінську, так? Більше, наверное, ті дистанційно саме працюєш. Як завжди не для себе запитую, а для сябра. Ну,
Но было бы файна, конечно, просто ведаць. Вось. Калі можаш распавесці, распавядай, калі не, тады можаш не адказваць на гэта. Так, гэта новыя ворагі якісь-то. Новыя ворагі, якія смокчуць маю кроўку. Талісманы павінны, падаецца, аднаўляць здароўе, наколькі я разумею. У Мінску сына спрабаваць абы што. Ну так, да. Верагодна, з дзецьмі ці з падлеткамі гэта цяжка працуе. Ну, лепша, калі ты вось побак сядзіш, мне падаецца, і можна тады запытаць і ўвогуле дамагчыся больш добрых вынікаў. Дыстанцыйна гэта какая-то херабора. Ну, для падлеткаў. Для ўзрослых, падаецца, хто больш свядомы, то гэта нармалёўваецца. Верагодна. Калі, канешне, ты яшчэ побач жывеш, тады файн. О, калі мы з лукай зараз стрыбнем. На Y. Халера. Не спрацавала. По локацыі туды мы прайшлі, туды мы не зойдзем. Тут ёсць якісь сталі. Давайте да канца локацыі праблындаем. І... Ауч. І далей тады. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Ой, трэба пыхнуць. Трэба пыхнуць было 2 разы. Ну-ка. На мяне не робіць напад. Оу. Ще на канале ёсць такая штука, як аўдыопаведамленне. І калі хтосьці хоча, можа яе выкарыстоўваць у тым плане, што на працягу бойкі гэта можа быць як бы опцыя, каб калі я не магу глядзець у чат. Да, у цэлым цікава, ці працуе гэтая здольнасць канала, ці не працуе ўвогуле. Каб больш тэставаць, можа, верагодна, на выхадных трэба рабіць стрым, які больш пра вось гэтыя прылады патэставаць. Матыль. Зламаць. Шлях, каб я сюды застрыбнуў, калі я зваліўся, я зразумеў. Файны левел дизайн. Но пакуль невядома, куды мы ідзем, куды нас правядзе вось гэта наша падарожжа. На гісфаку ў гэтым годзе высокія балы, дарэчы. Ой, бачыце, якісь тут дракон. Дракон, люлька, ці лодка, ці як ты яшчэ зовецца. У гэтым годзе высокія балы, дарэчы, асабліва маі роднае аддзяленне не раўня медычнаму. Блин, год з годам чамусьці балы ўвогуле яны кудысьці ўверх ляцяць. Калі я там паступаў то ў ліцэй, то ў універсітэт, то там яшчэ не было такого. Там можна было і з 250 знайсці нармальную спецыяльнасць, і з 300, падаецца, баламі, і 400. А зараз куды не глянь, там увогуле якісь-то адны вундеркінды і гэтак далей, і невядома. О, наверное, гэты кулдаун, да, Fiveman Drake прайшоў, вітаю табе. Зараз ты можаш пісаць у чат. Дзякуй за фоллоу табе. Я вось ліцэй БДУ здаў. Я ў свой час туды не прайшла, зараз бы паступіла. Блин, не ведаю, як гэта працуе. Наверное, по попыту, вось дзе попыт ёсць, там вось было попыт там у эканамістах, да, там не прабіцца. Вялікі там гэты быў бал. Быў потым на праграміста інфарматыка. Тут якісь-то чалы, якісь-то моцныя. Тут таксама потым сколькі там было? 380, як мне падаецца, на інфарматыку ў бугіры. Ах, вы халеры такія моцныя.
Ну, а зараз просто гэта якийсь рандом. У нас вот гомельскі ліцэй, калі мы поступали, люди прыходзілі, не хапала, ну, увогуле дзяцей на паступленне, падлеткаў, то, в принципе, здавали, там ёсць входные экзамены, люди проходили по физике, математице, там 2 четверки ты з 10-бальнай набіраў і добра. І ўсіх забіралі. А зараз там з 2 8 еле забіраюць. ЦТ простей становится, хто мой час набіраў 40, зараз 60 адолі. Ну да, я так сам адчуў, што там што ЦТ і іншыя, як бы, усе гэтыя штукі, яны становяцца прасцей, але халера яго бяры. Можа, мы все тупеем просто з часам. Гэта якісь-то гэты... Скатваемся ў дыакратію якусь. Это ўсе ваши гэтыя мабільныя тэлефоны, шыі, кампуктары. То есть умны напісаў, астатні выкарыстоўваюць, соцсеткі і гэтак далей. А потым прачынаешся дзесьці ў смаргоні з голай дупай, не ведаеш, што адбываецца. Гульні стрымы. Пытанне было? Гульні стрымы. Ну да. Так, у нас гульні стрымы. Ну, не заўсёды, падаецца, ёсць яшчэ ж стрымы розныя. А, все, я зразумеў. Згубіў ніць. Гульні стрымы таксама. Да. Мы з гэтага таму і тупеем. Видиш, я не адразу зразумеў, таму як бы, шчыра кажучы, у гэтым ёсць свая падаплёка. Гэта клан. Цартик дома. Так, у нас сколько? У нас 1400. Ой, чому так шмат грошей? Можем, давайте вернемся до... А, хер... Да? А як так-то? Я сюди прийшов, а я отсюда не сойду, да? И что за паска такая? Шо это? Тримайте ЛТ, щоб прикликати містичного металіка. А, ну гэта я вже чинив. Я просто хотел дойти до корневого узлу, каб можна було свої патерки гэты збагрить, бо зараз кудись поплыву, і там мне знову дадуть по шапці. Ну, а що гэта таку гарпун якийсь тут? Ні холери собі, що гэта за жахастики такие. Можна було просто запитати. Ой-ой-ой. Сама арена. У меня набывается здоровье додатковое. Опа. Ой, ты бачна, гэта рикошет працуе тут файно. Ой, хлопцы гэтыя прыйшлі. Хлопцы ниндзя. Я трошки уже подоравіўся гэты выкарыстоўваць парыраванне тут. Зразумела. О, тут якийсь-то камень. Давайте глядеть. Стела на озере Яочи. Твоє очі ці вока, може. Яочи ці мае очі. Просто Яочи гэта як отсылка до японской культуры. Написи на стародавней стеле. На захід від Яочи поднесися над ним вежа сонцесходу. Стародавнє святе місце Пенлава, озера Яочі на Куньлуні, колись слугувало майданчиком для ритуалів жертвопринесення. Так? У ті часи, коли ще не було солів, уже було сонце. Люди вважали первісне коріння матінькою, а сонце, ну так мать, так, а сонце батьком. Та там.
Боялись що? То боялися такі, значить не пишуть. Боялись, що піднесення в кругові будівлі, молитви на дім не досягали небес. Зайді з усього Кунь-Луня гуртувалися в цій віжі літніми ночами. Вони святкували, співали і танцювали. У піснях вони звеличували сонце і передавали свою відданість йому майбутнім поколінням, які згодом винайшли нове визначення сонця солі. Угу. Зрозуміло. Ну, тут, короче, більш весело, коли тут ми яшчэ спілкувалися на пачатку з гэтай ці жанчынай, ці мужчынай, што яны тут увогуле танчылі, пілі віно. Ну, пра жертва прынасення, пра гэта ахвяраванне, невядома, што яны там, увогуле, як яно выглядае до конца. А што гэта? Лейн. Трэба было не пробаваць. Я спадзяюся, што трэба разбіваць было той вазон. Ололо. Вось клікасцэна, мне гэта не падабаецца, клікасцэна. Я не гатовы. О, это наша сястра. Хен, як пажываеш, любім братыку? Дзе б ты не був, там зараз дзень чи ніч? Як выглядае там тышынь неба? Яна памерла, ці гэта проста нашы ўспаміны зараз? Я ніколі не пакідалася, таму заўжды заздрила тваім історыям пра всі ці далёкія місця. Калі я была маленькая, то не мала багата друзів свайго віку. Трава, дерева, небеса і зорі. Вони складалі мені таваріства, калі табе не было поряд. Пригадуєш, коли я вперше розказала тобі, що почула спів корінів? Ти подумав, що я від самотності почала марити. Розмовляє. Зараз ми перенесемося, наверное, у минуле. Коли ми разом, може, сиділи, гляділи на гэтай зорки. Кен, а чому ти не спиш? Знову балакаєш із кореннями? Кен сміється. Я здогадався. Сьогодні така чудова погода, тож співаю кожен корінець. Я уж тобі неодноразово казав, що первісні коріння несвідомі. Наймовірніше, ти чуєш випадкові статичні перешкоди через його енергію. Такий весь розумний, такий весь серйозний, такий весь уже дорослий. Хе-хе, ти просто з ними ще не знайомі. Іноді вони дуже жваві. Сьогодні в школі я дещо дізналася про небесні тіла. Ти знав, що світло зірок у небі насправді сяє з далекого минулого. Ну, ми це все ведаємо, що це там шмат мільйонів ми глядимо у минуле. Да? Пакуль гэта далеціць до нас гэтае святло. Зірка залішае свайго сяйво, калі сама згарае. А це світло подорожує крізь тисячі, якщо не мільйони світлових років, що сяєте нам. Калі гэта было наадварот цікаво. А як ви гэта бы розповіли. Я почула, як мій однокласник сказав, що зірка можуть сяяти нам яскраво, але насправді бути вже погаслими. А ми бачимо лише слідки їхніх остатніх мітей відлуння минулого. Учитель каже, що самі цим живіться коріння. Вони поглинають залишки зірок і перетворюють їх на молоко, щоб забезпечити нас енергію. Але мій вчитель не віддає, що всі душі та мрії також перетворюються на поживу для первісного коріння. Ну, гэта як сонячні батареї, подається, ні? Так? Переобробляють енергію. Подчас ді вони співають пісень, я чую їхню глибоку мелодію, щоночі, коли лягаю спати. Вони співають про всі історії на наших безкрайніх просторах. Ось так. Кен. Коріння так увековічують пам'ять всесвіту, так вони плекають нові історії, коли інші добігають кінця на віки вічні. Я б не зміг описати процес перетворення енергії так сентиментально, як ти це зробила. У тебе вельми брухлива фантазія.
Хіба це не захопліва? У кожному карінці містяться історії з минулого. Навіть душі з... Гаразд, я зрозумів. Звучить усе це наче поема, яку варто написати. Але тобі варто зосередитися на навчанні, добре? Природу енергії первісного коріння може пояснити науковими принципами. Як зроблю тебе своїми помічницею, тоді зможеш усе про них вивчити. Невже ти справді вважаєш, що всередині коріння живуть душі? Одня ця думка змушує хвилюватися. Ха-ха, та ні. Забудь про це, дивись, літуча зірка. Ні, ну, якби... Ти не схвалював, ти вважав, що світом керують не почуття, а лише наука і раціональність. Тому я присягнула ніколи більше не розмовляти з ними. Але їхні голоси не зникали. Я ховалася під укривалом і потайки відповідала їм, подається. Наші заклики і відповіді спліталися у хвилясту мелодію, а і колір, і аромат змінювалися з пліном. Навіть зараз, серед них мертвих вулиць і спустісливих провулків, корені все ще співають. Тому, будь ласка, не хвилюйся за мене, любий братику, я сама, адже за мною корені, щоб розповісти твою історію. Невядома, пакуль жывая на ці, але, ну, верагодна, вось гэта філасофія пра тое, што, ну, калі параўноўваць з нашымі зямным гэтым сусветам, гэта можна далучыся да нашай прыроды, дзе ёсць дрэва, трава, расліны, якія, в прынцыпе, збіраюць у себя якуюсь-то энергію, можна таксама пачуць, як яны шэпчуць, кажуць нешта і выдумляць як бы такі гэта цыклічны філасофскі шлях жыцця па колу, калі хтосьці памірае, ператвараецца ў дрэва, дрэва ператвараецца ў жывёлу, жывёла ствараецца потым, ну, карацей, гэта як-то водоворот, я уже не памятаю, як называецца, мантра, карма, карацей, ўсё з гэтага будысцкага. Калі мы ўсе па колу ходзім, тут таксама. Но мне падабаецца мысль, што сусвет, калі ідзе вось з мінулага, калі ўжо зорка там пагасла, але свет яе яшчэ мы бачым у небе. Блін, я не схадзіў туды. Можа сюды давайте погулі паглядзім, што гэта за фігвамы такія. Што... мікраарэна, можа быць. Што... Потым гэта дзесьці паглынаецца якімі-то расліннымі карэннямі і яны шэпчуць гэтых гісторый з галактычных прастор, мільёны светавых год ад нашай планеты. Такім чынам. Я загутарыўся тут. Не на то націснуў. Забыўся, як матылька гэта. О, што гэта такое? Цэлы галавамкач зараз. Нам трэба пракласці сябе шлях. Во. Это я умна зрабіў. Зараз патрэбна паспець не спаліцца. Тут просто фігмамы з рэвордамі, так? Я іх разумею. Я думаю, тут біцца трэба будзе. О, нефрит жінця душі. Жінця. Усі дзень і досвід паглынуць вашаму убівцаю. Усі дзень і досвід паглынуць вашаму убівцаю. Можна павярнуць з дапамогай выбуха талісмана. Цяпер не абавязкова вбіваць этого ворага, які абірваў жыцця. Ну, карацей, калі моцны вораг, можна тады, калі ў цябе гэты талісман нефритов намацаны, тады можна, в прынцыпе, у бойку з ім не ўваходзіць, калі там вельмі шмат грошай, ты ведаеш, што ты яго не пераможаш. Ну, канешне, гэта файна. І яго трэба потым, падаецца, шыпляць, дзе ты адрадзіўся, но пра гэта трэба памятаць. Мне падабаецца ідэя, што Voyager працягвае быць амбасадарам чалавецтва,
яго сяброўская прапанова і крыніцы ведаў аб расе, нават калі мы цалкам знікім. Ну, вядома, да. Тэорыя прываблівая, падаецца, такая, што ўсё роўна здесь хтосьці, хто ведае для нас аб нас і аб сусвеце больш, чым мы самі. І можа пра гэта проста распавядаць. Было бы файна гэта лічыць. Это моцны якийсь тачаў. Аля-ля. Тікай. Ах ты ж. У меня будзе адраджэнне энергии? Угу. Восені такі, да, кажуць. Мы вось пра гэта тебе і казалі, што тебе трэба зараз вось гэты начапляць, каб тебе забраць у ворага праз талісман. Так. Ну давайте начепім. Установіць дзесьці штосьці на одну адзінку. Што мне... А, вось гэта мне усталявана. Вось гэта, а што гэта? Паріраванне. І вось гэта зараз забярэм. Прыкінь, іншапланетяне яго нарэшце атрымаюць, а мы ўжо мёртвыя. Да, такі сабе вынік. Трэба падумаць над гэтым. Мабыць, вось калі, падаецца, калі мы кажам пра інапланетных істот, як што на самой справе, калі ты настолькі ўжо разумны, што ты можаш падарожнічаць па галактыкі, то тебе, ты заўсёды будзеш як аглядаеш, прынцыпова там глядзець на іншыя цывілізацыі, калі яны яшчэ не як бы не такія развіты, як у тебя есть тэхналогіі, да, і таму ты просто на другім узроўні, карацей, знаходзішся. Як вылавіць з вады ліст мінулага стагоддзя ў бутэльцы, але касмічнага маштабу? Блін, ну было бы цікава, конечно. Можа на самой справе хтосьці як бы такі веду атрымаў, просто мы не ведаем пра гэта. Ну, накшталт там зону 51, каб захоўваць мир у балансе, а не ў хаосе. Так, ну, мы зараз ідзем забіраць свае пацеркі, бо нам трэба пацеркі забраць. Спачатку. Это зноў туды падлаштавацца вось да гэтай лоджыцы. Зноў трэба арэну праходзіць, а не трэба. Дзякуй вялікі. Вітаю, лёгкі, вітанкі пакутам. Чаму не спім? Тому што пятніца і не трэба на працу. А тут што? Можа гэта песок? Можа у гэтых якраз такі гэтых вазонах песок, які аднаўляюць стрэл. Я забыўся яго выкарыстоўваць на самой справе. Не паспрабаваць. Так, одну забілі, другого забілі. Шо, Лёха, як твои справы? Як ты ўвогуле перажыў гэты тыдзень працоўны? Што будзеш заўтра рабіць? Ёпта. Так, нам трэба вось гэты час. Давай яшчэ. Вось, я забраў, да, все забраў. Зараз можна змагацца. Оу. А колькі забіраю? Нормалёва. Ну так, яго перамаглі. Так, ты на працу не ходзіш? Та я хожу.
Та не нагадвай мне. Все мы ходим на працу. Калі б мы не хадзілі на працу, тады бы... Я не ведаю, што мы рабілі. Ау! Ой, я даляцеў. Мы б тады дзесьці тусілі бы на Багамах. Чылілі где-нибудь. Займаліся, можа быць, какімсьці навуковымі даследаваннямі, чымсьці яшчэ. Хадзілі бы стрымы кожны дзень. Донатілі стрімерам, напрыклад. А ты не онлайн працуеш? Так, я працую з хаты, онлайн, ремоутли. Потому что у меня такая ось праца. Мне, наверное, падабаецца, што ёсць, як бы, ну, шмат хто зараз працуе ремоутлі, калі у тебя есть там фірма там у лагістыцы, ты можаш працаваць ремоутлі ці у сферы IT, напрыклад. Ну, акрамя такіх прафесій, дзе патрэбна вось іменно сацыяльнае ўзаемадзеянне. Вось. Але я аднойчы калісьці задумваюся, што было б файна, ну, якімсьці чынам якісь час працаваць дзесьці на месцы, бо трэба як бы там здароўе сваё падтрымліваць. Калі шмат сядзіш, мне падаецца, мы вельмі моцна фізічна дэградыруем, а гэта трэба кампенсаваць якімсьці чынам, ісці ў залю і так далей, і так далей. Вось так не ходзіш, а сядзіш. Ну вось, да, гэта вельмі дрэнна. А на што ездзіць, займацца навукай і данаціць, ты ж без працы. Ой, меня хтосьці злавіў. Гоуман. Блин, не ведаю. Займацца навукай і данаціць. Калі ты без працы, я не ведаю, звычайна, што людзі робяць. Што любяць селебріці, звычайна. Калі ў них нема працы, але ў них есть грошы. Які план? Пайсці ў акторы? Ого, пагляньце, хто вырашыў з'явіцца па стыльках Тороках, Гоуман. Это жанчына. Чаму сюда ўвогуле прыйшлі? Ты нас ўвогуле гэта забярэш? Невже твій разючий інтелект завів тобі в цю пастку досить повчально? Я відчув її здалеку. Бачу, впертість ти не розгубів. Без праці частей маргінала, не селебріті. Погоджусь. Да, може бути. Без праці. Цікаво, если не маргінали? Гэта, ну, типа, не заўсёды ли маргіналы без працы? Бачу, впертість ти не розгубів. Або хатні гаспадыні на ўсходзе. Ну, так само, да, есть такі варыянт. Тунеядец. Ну, тунеядцы, они ж все равно у нас на суботнікі ходзяць. Тому они все равно як бы працують, просто яны працують без заробка, так? Або хто вигорів. Угу. Так. Звичайно. Без працы, падаецца, не весело, да, увогуле жыць, калі вось праца весялей, трэба хадзіць кожны дзень на одно і той же месцы, заробак там утрымліваць, людзьмі спілкавацца. Без працы пачынаецца ўжо якаясь-то вось, ну, сапраўды маргінез, ты пачынаеш такі, там, шлындыцца туды-сюды, займацца там крыміналам якімсьці, я не ведаю. Калі вось людзі пры працы, то як бы і менш яны себе голову дураць. Так, просто у них шмат праблем, яны се нагружаюць, і ім тады лягчэй жыць з гэтай вось. Не як бы не мэтай, але з тым, што ім трэба вось гэтым рабіць. Дурныя думкі, ну не кажы. Адже ти тільки на воскрес мертвих чи не так? Я гадала, що будь-хто, одержавши другий шанс життя, знатиме, не варто сунутися до моїх угідь. Ага, я 3 годи без праці сиділа, покуль хворила, такое собі. Дорослий чоловік спокусив шмат, а дозволити нічого не можеш. Ну так. Ну,
калі у тебя ёсць хтосьці, хто можа тебя падтрымаць, ну і в прынцыпе вось ёсць, напрыклад, чалавек, які шмат грошай зарабляе і можа, в прынцыпе, тебе дазволіць не працаваць і адпачыць, але ну у тваім выпадку, ну я разумею такое, бо у меня жонка таксама якісьці час не працавала, яна заўсёды такая гіпертрывожная. І для нее, в прынцыпе, гэта просто як пакуты, потому что ты думаешь, что ты нічога не умеешь, ты траціш свае навыкі, ты ніяк не зможаш потом уладкавацца, пачынаюцца гэтыя ўсе мыслі, а што если там хтосьці там памрэ на гэты конт, як я буду адна, там гэтак далей, як жыццё гэта жыць. Так, калі ў цябе ёсць праца, ты хоць такім чынам у тебя ўзровень трывожнасці ён зніжаецца. Типа, ты ведаеш, што у тебя ёсць навыкі, пераходна, што ты зможаш потым знайсці з гэтымі навыкамі іншую працу, упэўненасць у сябе, ну і гэтак далей. Вось таму, да. Я гадала, што сутніцы да маіх угідь. Памірацца на тых безлідных палях я не планую. Бесплідных кажаш? Шо ж, мы вдобрили ее свіжими органічними рештками. Ми фермери з роду ощадливі. Нічого в нас не пропаде, навіть маленькі худі мішені. Вставляйте звірі мої, для вас робота є. Так. Ти так само сол, чи ти просто... якийсь там не основний перс у гэтай гульні. Мама, тут темно, так моторошно, какие-то некромантию робить. Солдаты дзянши. Ця технологія була заборонена століття тому. То ти перейшла всі межі і допхвала мавпа людей? Хіба погано всьому знаходите корисні застосування? Можливість служити мені після смерті – особливий привілей, що я дарую. Я прочитала системний звіт, що вона прокинулась, схоже, ти наробив шелесту в скотовісілку. Я була присутня під час захоплення мавпа-людей на блідо-блакитній планеті. Вони слухняні тваринки і доволі втішні, коли приручені. Однак, чи то домашні улюбленці, чи скот, врешті-решт вони залишаються просто знарядом. Знаряддям. Невже ти почав вважати себе одним з їхнього стада після того, як пожив з ними в загоні? Короче, нищить мавпа людей за каких-то істот, які варто життя. Досить. Ти тут, щоб читати мені нотації чи вбиті? О, точно, дякую за нагодування. Краще відправлю тебе в довгий путь. У мене ще сьогодні запланована перевірка угідь. Киньте його до пекла з усією вашою люттю, звірі мої, потім я нагороджую вас рисом. Мені ще рис. Ядуть. А мені що робити? Ого. А вони просто мене зараз скинуть кудись, да? Ні, зачекайте, цього не було в... Я це мала на увазі, коли наказала скинути його. Трясся. Це суцільна катастрофа. Це коли я з шиї спілкуюся, не розумію, що я маю на увазі. Ти так вже наробила, наламала древців, які відкатує, давай реверт роби. Ви імбецили, каже. Вони не сипанулися. Куди мене зараз занесе? Зараз буде якась яма, отсюль ніколи ми не оберемося. Однак шалт у другим Hollow Knight у Silksong на самой справе, я не пам'ятаю на кон першого Hollow Knight, не було такого у сюжеті, щоб тебе кудись там закидували, як, наприклад, у Silksong, де ти униз там провалювався. І був такий момент, коли там з тебе схоплювали, то бишь... Так, пробачте, у мене там зараз Ваня буде гавкать на якісь на когось. Гав-гав. Забирай пусть. Собі, може морковку, може я не буду.
Ну, видиш, ну, за морковку все гаразд. Ось, а як його кличуть? Його кличуть Юпі. Мусь він вже повинен вже кластися спати, але бачиш, що ми ще не спимо, тому він морствує і зараз налаяв на вулицю. Ось, а про що я розповідав, що гэта хайта гульня 2024 года, падаецца, Silksong быў у паралелі распрацаваны, і у них, в прынцыпе, падобныя ідэі, вось на кшталт именно сюжэта, наратыва, я бы гэта сказал. Правильно, дурная вуліца. Ну, сапраўды, калі там яшчэ гэтыя машыны ездзяць, яго гэта ўвогуле бянтэжыць. Я кажу, забярыце гэтага сабаку, можа яго морковкай прывабіць. Ён взяў морковку і зараз яго глядзіць свой тэлевізор на вуліцу. Юпі памятаю такі краситель вады. Ну так, краситель вады, які можна было яшчэ піць, як я была лимонадик такі. Все, ён таксама у него свой тэлевізор, я просто хвалюся, щоб ён не пачаў гаўкаць. Так, а мы що тут? Яшчэ быў, ведаеце, падаецца, Морозіва такое яшчэ было Юкі. Згучна з гэтай назвай Юкі. Звязаць ці, щоб сфармувати лізо. Цікава, теорія проста. Утрымывайте X, щоб выканаць заряджаны выпад і разбіваць каменny бар'ер. Так я мог заўсёды гэта рабіць? Херак? Ого. Блин, гэта прышпільна. Да гэта, здаецца, гэту існуе Морозіва. Так файна. Я нават памятаю, ці мне як бы можа гэта маі фантазіі, ці то, што мне прыснілася. Калісьці нават у Юкі быў якийсь-то ці рэкламная кампанія, што яны клалі у Морозіва, можа не клалі, трэба было збіраць, падаецца, якісь-то сапакоўцы, медальёнчыкі, ты мог, падаецца, за гэта штосьці атрымаць. Што у мяне такія ёсць успаміны наконт гэтага Морозіва. 8. Матыла і меч павязаны потоком Ці. Так, зразумела. Я не бачна? Я не бачна на вуліцы? Просто яшчэ ёсць ролл-штора, якая зачыняе трошкі. Не, выглядае, што там усе ўжо прайшлі. Шалікі. Колькі часу ўжо у нас? Во, мы, падаецца, яшчэ 18 хвілін яшчэ пабадзяемся і ўсё на гэтым. Так, нас навучылі вось гэтаму, да? Рана яшчэ класціся? Да не, уже... Ну, я разумею, що рано, але калі пройдзе 18 хвілін, будзе самае то. Скончылася, каб бы усе клаліся туды. Застаўся. Саянара. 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 А вось мой любы пломбір на вяршках Юкі. Бренд Брэмеру належыць, аказваецца. Брэмер гэта якая кампанія? Гэта наша кампанія? Ну як наша кампанія? Кампанія ў Беларусі ці дзесьці іншая? Трымаюць X, щоб выканаць зарачны выпад і прабіць щиты. Я зразумеў, давай. Другі. Здаецца, ж так шмат было смачнага Морозіва ўвогуле ў Беларусі. І, наверное, ёсць. Такія як каштан, напрыклад. Калісьці быў птічье молоко, падаецца, такое Морозіва, такое консистенція мороженого такого незвычайная. Шмат смачнага Морозіва. Тут за кордоном у Польші вялікі як бы выбор Морозіва. І што мне больш падабаецца, гэта вось звычайны магнум. Ці як там зовецца, аналог быў у Расіі, падаецца, гэтага магнум магнат.
Вось. Так, беларуская карпорацыя. Не халера сабе. Ну що у нас есть малачко, падаецца, мы можем гэта рабіць. У нас ёсць усе інгрэдыенты для таго, каб парабіць смачнае марозіва. Таму гэта не дзіўна. Гэта наш, так? Можна прабегчы. Вось зараз мы можем такія вось валуны разбіваць. Карова. Я не... падаецца ё, але у звычайных коровак не бачу. Ну все, хараці. Можа і раней скончым, не ведаю. Можна чи... Зараз можа акошка яму больш зрабіць, может яму не бачна, і ён... У него зноў гэты... у ноч глядзіць, а там твары ці людзей, ці машын. Глядзіць на гэта. Так, куды мы далей ідзем? Так яны з яйк, гэтыя, вось гэтыя змеі-спакуснікі, здаецца, з'яўляюцца. Суседзі нарм. Суседзі, да, падаецца нарм. Мы тут здымаем кватэру, але яны як бы не скардзяцца. А тут яшчэ просто планіроўка ў кватэры не такая, як звычайна, ведаеце, хрущёвка, там, не ведаю, сталінка. А тут сучасны дом, дом дэвелопмент. І ён пабудаваны такім чынам, што тут вельмі моцныя сцены, такія тоўстыя. І не чутно, амаль не чутно ні суседзяў, ні зверху, знізу, па крайней, калі мы не чуем суседзяў. Они, конечно, нас чуюць, тому што сабака звонка лаіць. Ой. Як гэта рабіць? Вось, але праблем няма з гэтым. То амаль у кожнай кватэры падаецца то па коціку, то па сабачкі. Ёпі. Що за гав-гав? Може каже, вже харе вже гуляться вам, але класіться вже поспати потрібно. Я вже в це время сплю, або мені починається. Хто там? Все, зразумеў. Карацей, у нас пад окнамі зараз гэта ремонтныя працы ноччу праводзяць. Ну, звычайна, моюць вуліцу ці штосьці іншае, а сёння, падаецца, яны перамалёўваюць разметку на вуліцы. Пабачыў, хто на вуліцы, і вось яны там малююць і юпі. Вам бачна ўвогуле? Бачна, бачна. Бачите, якая пачвара? Пачвара? Такі гав-гав. Ось. Сочи за ремонтниками. Ну, зачини пакуль, там я скончу праз 15 хвилин, може. Покоїть двері. Ось, такі справи у нас. О, мы знову сустрілися добродією. А ось чому сусіді не скардяться. То ж така булочка з корицею ось у нас есть. І ён адпуживає не сусідів, а махляроў і крадальнікаў. Як тут опинився, переследуєш мене? Уже одні рази це певна примха долі є. От коли я пробудився, ця земля стала міні-домом, я без перепочинку мандрую теренами Кунь-Луня. Це один з багатьох моїх сховків, аж ніяк не очікував зустрітися тут із вами. Тобі не потрібно ховатися, місцеві вартові тобі зовсім не суперники. Не лечить поэтого дарма, мечем размахивайте. Так, он кажет, что я больше ось поэта буду стихи писать, творы, верши, а не хочу примушать ось якую-то силу робить. Я просто исчезаю тільки не з'являться на такі на біду, немає потреби в насильстві. Ну, я так і розповів. Зброя, що не б'ється, а декламую вірші. Це щось новеньке. Охо-хо, ви мені лістите добродію.
Але саме тому я не можу збирати день з механічних трупів, як це робите ви. То як чи цікаво вам знову обмінятися зі мною, прошу ознайомтеся з моїм асортиментом. Так, я ще той не набив, а ти вже кажеш, що давай ще щось набивати. Ці гэта такі ж будуть речі придбаті. Нефрит відновлення, я не пам'ятаю, що туди було. А, ну, гэта просто ў гэтай лакацыі ён бліжэй падышоў, але падаецца рэчы засталіся тыя ж самыя. О, так кажыце, у меня 1700 ёсць. Нефрит останняго рівка. Ну, думаю, що браць не будем. Можа нефриты скупіць якийсь-то самакулік, вінчень. Не хочу взяти часові гэтай рэчы. Обслівання модуль. Обчислю. Я б взял бы ось на 1800. Есть ли тут спроба нам... Сколько там у нас зараз? 1700? Яшчэ трошки засталося. Ось зараз яшчэ амулет возьмем на ячейку. Амулеты мы заўсёды паспеем купіць, але вось ячейку было бы файна. Не просто выстреліваюць. Блин. Ну добра. Добра, що недалёка. Вон так і гроші забраць. О, так ми зараз і нафармуємо ще додатково. Могу? Я... Ой. Гэта файна, што я могу ось так касціць. Ай. Пригожие показваюць. О, дякую за кліпчик, Терхе. Тіртхе. Так. Ось. Ставим кудись. Хай поглядять на Golden Retriever. Хто хоче, хто жадає. Ау. Так, кольки 117, 8. Бля, які там моцні. Зараз, карацей, ми ось тут позмагаємося, ось гэтага моцнага заб'єм. Будем сёння скончивать. Дається на сёння. Ой-ой-ой. Дымайся. Собака уже нервуется. Даже або на вулицу пайшліце пагутарым з тымі працаўнікамі. Опа. Опа. Выбуху. О, 18. 18. Добрая лічба. Пробачте, так. Вось, зараз возьмем. Вось гэта. Во, у него скончыліся ячейкі, вось гэта добрый знак на гэты пункт. І ідзем тады да сферы, ой-ой-ой. Да карнявога вузлу. І на гэтым тады скончым. Відпачніце. Окей. Все, тады мы сёння так файна пабадзяліся, паглядзелі на новую лакацыю, трошки по сюжэту прасоўваліся, выйти да меню. А тым, хто застаўся, хто заснуў, хто, в прынцыпе, хто стрымаўся, дзякую вялікі за стрым, дзякую Терхе, што была, што завітала. Дзякую Лёха, што таксама завітаў. Для вас прынцыпова будзе зараз гэтай... Дабранач, чацік. О, глядзіце, вось аўдыопаведамленне спрацавала нават. Карыстайцеся віджетамі наладамі і зараз включу сцэну завяршэння стрима і пабачымся з вами ці на выходных, ці на наступным тыдні. Паглядзім, як будзе натхненне ці час, а вам тады добра адпачыць і камусьці папрацаваць. Вось, беражыце сябе і да пабачэння. Mm-hmm.